Вітаю! Ви глядите штотиднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Батальён Літвін на мінулым тыдні працягваў выконваць задачы на адным з найгарачэйшых накірунках фронту. Працавалі ўсе падраздзяленні батальёна. Некалькі ваяроў атрымалі параненне. Зараз іх жыццю нічога не пагражае. На мінулым тыдні батальён Волат усё так жа працаваў у Бахмуце. Падраздзяленні батальёна працягваюць выконваць пастаўленыя задачы. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Краўцова праводзіла выведку пазіцый у тылу ворага, па выніках была скарэктавана артылерыя. Таксама працаваў мінамётны разлік. Медрота палка Каліноўскага працягвае аказваць бесперабойную падтрымку баявых падраздзяленняў палка і сумежнікаў. Страт на мінулым тыдні няма. Адбылася афіцыйная сустрэча палка Каліноўскага з мітрапалітам кіеўскім і ўсёй Украіны Эпіфаніем. Полк Каліноўскага выказаў цвёрдую прынцыповую пазіцыю аб безумоўным захаванні ўсіх правоў вернікаў і стварэнні ўмоў для рэалізацыі свабоды сумлення ў Беларусі пасля звяржэння дыктатуры Лукашэнка. Мітрапаліт кіеўскі і ўсёй Украіны Эпіфаній распавёў шлях украінскай праваслаўнай царквы і украінскага грамадства да атрымання Томаса. Падзякаваў палку Каліноўскага за дапамогу абароне Кіева і адбіцці расійскай агрэсіі. Таксама на мінулым тыдні прадстаўнікі палка сустрэліся з Маркам Фейгінам, абмеркавалі ролю беларускіх добраахвотнікаў у расійска-украінскай вайне і пытанне вызвалення Беларусі ў будучым. У хуткім часе размова з Маркам з'явіцца ва ўсіх сацыяльных сетках палка. Сачыце за навінамі. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь! Слава Украіне!